Каю! Купер супраць кота. Детки-светки. Стажёр. З пасыпкай гэта для дасведчаных афіцэраў. Трывога! Едзьце сюды, хутчэй! Спадарня Мансон, адыдзіце ад радыё. Вы перашкаджаеце важным паліцэйскім справам. Ведаю я ваши справы, мусіць, стаіце на паркоўцы пад гіпермаркетам! Пузо набіваеце! І нам трэба есці. Жыва сюды, пакуль я пажарных або марпехаў не выклікала! Выязджаем. Лімонны джем мой улюбёны. Машина 12, трэба падмацаванне. Код 1510 або 1015. Ты сказаў, што ў нас узброеная каала ў касцюме кавуна. Адбой. Код 10 CCP. Чарговая фальшивая трывога праз малога Бёртанбургера. Што? Офіцеры, і вы тут? Што тут робіцца? Я скажу, што робіцца! Гляньце на мой двор! Нарэшце гэтых хуліганаў замкнуць у турме! Што? Коп? Гэта не я, тата! Добра, хлопцы, што здарылася? Так, спокойно, только один за раз. Кот моей сестры, не кот, а жудасное кодоподобное створение, якое хочет захопить свет, правда? Купа, полицейские приехали не про кота послухать. Денис, ты разумный хлопчик. Успомни и расскажи нам, что здарылася. Ну, добрый офицер. Коп дапамагаў мне развозить газеты. И мы были адзінымі на ўсёй планете, хто не спаў. Гэтыя лістоўкі пераканаюць усіх, што я не выдумляю, кот сапраўды злобны. Не ведаю. Гэта супраць правіл з памяткі развозчыка газет. Няўжо? А што ў ёй гаворыцца пра іншапланетнае ўварванне? Але хутка мы з Копам зразумелі, што былі не адны. Што гэта? Трэба спяшацца. Што за... Што гэта? Ясна. Мы дакладна не адны. Дзе сутнасць? Колькі яшчэ слухаць гэта трызненне? Проста замкніце іх ужо і выкіньце ключы! Бліжэй да справы, Денис. Ну, стаяў туман. Нават газеты ў руках не відаць. І ні душы навокал. Вока выкалі. Добрый дзень, хлопцы. Добрый дзень, спадар Дебальскі. Ну, можа, одна душа. Ага, на секунду падалося. О, не, давай просто ўсіх абзвонім і хай забіраюць газеты ў цябе дома. Не, я пакляўся развесці газеты, нягледзячы на дождж, халепу і пачвар. Так і зраблю. Там нешта жахлівае, Денис. Нешта, што не хоча, каб мы даставілі газеты. Глядзі, Денис, яно нас пераследуе. Не магу, нічога не бачу. Гэта кепска. Денис! Трымайся, Куп! Денис!
Бачиш, я папярэджваў. І меў рацыю, гэта каціна іншапланетнае ўварванне. Вар'яцтва нейкае. Скажы, што гэта іншапланетнікі за нас. Трымайце сябе ў руках, афіцэр, гэта байкі! Дэніс, ты ўпэўнены, што ўсё было менавіта так? Гэта праўда. Удзельнікі каманды капітана Бластроіда не хлусяць. Ага, апроч часткі, дзе я жудасны баязлівец. О, не! Можа, у лузера ўсё было менавіта так. Але было вось так. Пакажы, Харл. Так, мы маем доказы. Зараз убачыце, як усё было. Я чарвяказон слізязаўр, дрыжыце бесхрыбетныя пазваночныя. Зняў, бро. Хадзем здымем бойку чарвякоў супраць гіганцкага вераб'я. То бок, крылатай пагібелі з неба. Што гэта? Гэй, паглядзі, я першы ў свеце прачытаю сённяшні комікс. Нехта захацеў прачытаць раней. Вой. Іншапланетнік. Ой, годзе. А потым што? Колькі можна? Яно знішчала ўсе газеты на вуліцы. Вось. Нехта вельмі не любіць газеты. У яго вялізная махіна. Вялізная махіна? Ага, каб хоць. Самі глядзіце. Мы пабеглі, але не ўцяклі. Харл, нас выкралі іншапланетнікі. Супер круто! Мы адвядзём цябе да нашага боса. А мама ўжо ўстала? Так, мы апынуліся ў цэнтры касмічнай атакі. Думаеце, гэта нагадвала сустрэчу для завязвання міжпланетнага сяброўства? Не, яно спусціла на нас жудасную пачвару. Вітаем, іншапланетны сябра. Вось, паглядзіце, афіцэры, відэадоказ. Я бачу толькі, як дзеці крычаць у камеру. Я раскажу, як усё было, афіцэры. Толькі расказвай праўду. Так, але ці вы яе вытрымаеце? Давай па фактах. І без катоў. Катоў не будзе. Будзе пра жахлівага генія іншапланетніка ў выглядзе ката. Я прабраўся на базу злоснага доктара Ката. Толькі я мог спыніць яго раз і назаўжды, пакуль ён не захапіў свет. Агенту Купу не сарваць мае д'ябальскія планы. Зараз дайду да галоўнага. Мае каты-ваяры запоўняць зямлю, зняволіўшы сваіх гаспадароў. Хутка свет будзе належыць толькі мне. Агент Куп, у цябе нічога не атрымаецца, ты лысы грызун. Нельга так размаўляць са спадаром Катом. Мілі! Дзякуй, Мілі. Ты вельмі мне дапамагла. Спыніце яго! Выязджаем, Дэніс. Мы разошлем гэтыя схемы, і ўсе даведаюцца пра злосныя планы Ката. Нас даганяюць. Прабач, не тая кнопка. Атрымай! Адсунься, доктор Кот. Спачатку бяспека. Трэба было прышпільвацца. Вар'яцтва нейкае. Толькі наблізься. Гэй, Куп, можна пакапаць у вашым двары? Нам патрэбны чарвякі для фільма. Дэніс, скачы! Ну, гэта ўсё праясняе. І ўсё? Я ў тваёй версіі толькі крушу педалі і пужаюся?
Слухай, у цябе я ўвогуле роў як немаўля. Абедзве вашы гісторыі ні пра што. Ага, у нас хаця была вялізная махіна. Значыць, увесь раён разнеслі дзесяцігодкі, якія ратавалі свет ад злоснага геніяльнага кота? Здаецца, чыясьці фантазія трохі выйшла за межы. Мы выпішам вам папярэджанне. І штраф за няправільную паркоўку смеццевай машыны. Ніхто не бачыў маю смеццевую машыну. Я забыў паставіць наручнік. Я што сказаў, машыну? Я меў на ўвазе ровар. І ўсё? Гэта не дзеці, а купа бандюгаў! Раскідалі газеты, напужалі 5 свіных садовых гномаў і безабаронных чарвякоў! Спакойна, спадарня Мансон. Ніхто не пацярпеў. Можа, пара ўсім пайсці і даспаць. Файная думка. А потым коп дапаможа аднавіць гномаў. Так, тата. Трэба ўсім расказаць пра каціныя планы. Паспрабуем заўтра. У той жа час. Файна! Вяртайцеся да сваіх пончыкаў! Трэба было выклікаць марпехаў! І я так і не зразумеў. Нават і не спрабуй, стажор. Гэты малы заўжды трызніць. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Сергею Еніну, Мацею Маланцыялі-Неваяйковым, Лявону С., сям'і Анфімовых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Fishy